У эфіры Белсату выданне навінаў. Коротка пра галоўныя падзеі на раніцу 7 красавіка. Мытнікі паведамілі, што спынілі правоз у Беларусь амаль 600 кілаграмаў моцнага выбуховага рэчыва. Партыю назвалі найбуйнейшую ў гісторыі краіны. Паводле прэс-рэлізу выбухоўку спрабавалі ўвесці з тэрыторыі Польшчы мікрааўтобусам з малдаўскую рэгістрацыяй, якім кіраваў 41-гадовы беларус. По результатам проведенного сканирования и последующего анализа рентген-сканограммы оператором-аналитиком было выявлено нехарактерное затемнение в области пола и перегородки между кабиной и грузовым отсеком транспортного средства. И в дальнейшем было принято решение направить транспортное средство на более углубленный таможенный досмотр. Паводле сілавікоў выбухоўка вырабленая ў ЗША. У дзяржаўным тэлебачанні ўжо выйшаў сюжэт, у якім паказалі кіроўцу. Ён апавёў, што на просьбу знаёмага пераганяў аўтамабіль з Літвы ў Расею. Цяпер мужчыну пагражае да 10 гадоў зняволення. Непагадзь не адступае. На сёння ў Беларусі зноў абвесцілі аранжавы ўзровень небяспекі. У першай палове дня на ўсходзе краіны чакаецца снегапад. Удзень жа на ўсёй тэрыторыі моцны вецер. Сіноптыкі папярэджваюць пра завеі і галалёдзіцу і просяць быць асцярожнымі, а камунальнікі рыхтуюцца да новых абрываў электралініяў. Учора на ўсёй тэрыторыі Меншчыны аднавіць падачу святла здолелі толькі а 22 гадзіне. На Магілёўшчыне працы працягваюцца дагэтуль. Абясточанымі застаюцца каля паўсотні населеных пунктаў. Яны падлучаныя да дызельных генератараў. Непагадзь абрынулася на Беларусь у ноч на нядзелю. Праз паваленыя дрэвы і сумёты адбыліся некалькі аварыяў, спазняліся цягнікі. Пра пацярпелых інфармацыі не было. Еўразвяз запусціў новую праграму падтрымання беларусаў, якія пацярпелі ад палітычных рэпрэсіяў. Пра пачатак прыёму заявак паведаміў Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай. Падтрыманне на суму да 10 тысяч еўраў можна скіраваць на аплату прафесійнага навучання, моўныя курсы, пераклад дакументаў ды іншыя мэты. Паводле ўмоваў заяўнік мусіць жыць на тэрыторыі еўразвязу або ў адной з краінаў еўрапейскай эканамічнай зоны ці дзяржаве ўсходняга партнёрства. Скарыстацца праграмаю могуць былыя палітычныя вязні або тыя, хто пацярпеў ад адміністратыўнага ці крымінальнага пераследу з палітычных матываў. Апельсіны, малако, смятану ды іншыя прадукты намагаліся вынесці работніцы сталовых установаў адукацыі ў Менску, Слуцку і Салігорску. Аднак правапарушэнні прадухілілі падчас рэйдаў, што зладзіў дэпартамент аховы МУС. Паводле справаздачы міліцыі жанчыны спрабавалі вынесці прадукцыю з тэрыторыі установаў у ручной паклажы. Агульны кошт скрадзенага склаў крыху больш за 100 беларускіх рублёў. На ўсіх затрыманых склалі адміністратыўныя пратаколы паводле артыкулу за дробны крадзеж. Колькасць працоўных мігрантаў у Беларусі за апошнія 2 гады паболела ўтрая. Пра гэта апавёў дзяржаўны тэлеканал ОНТ. Цяпер у краіне працуюць больш за 60 тысячаў замежных работнікаў. Паводле чыноўнікаў яны прынеслі ў беларускі бюджэт паўмільярда рублёў. У якасці прыкладу прапагандысты правялі Менскі трактарны завод, дзе працуюць 170 замежнікаў з 25 краінаў. Летась у Беларусі павялічылі спіс спецыяльнасцяў для працаўладкавання, куды замежнікам не трэба адмысловага дазволу. Цяпер там 59 пазіцыяў. Адметна, што з мінулай восені агулам расце колькасць працаўнікоў у краіне. І ўпершыню гэта за 10 гадоў. Вярхоўны лідар Ірану Аяталах Хамейні прывёў войскі ў павышаную боегатовасць. Пра гэта паведаміла агенцтва Reuters са спасылкаю на высокапастаўленага іранскага чыноўніка. Афіцыйных паведамленняў на гэты конт не паступала. Паводле Reuters Хамейні прыняў такую пастанову на фоне пагрозаў амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа нанесці ўдары па Іране. Напярэдадні Тэгеран адмовіўся ад беспасярэдніх перамоваў з ЗША наконт ядравай угоды. Таксама іранскія вайскоўцы папярэдзілі суседнія краіны, што любое падтрыманне Злучаных Штатаў будзе мець для іх сур'ёзныя наступствы. Хакеіст Александр Авечкін забіў 895 шайбаў у НХЛ і пабіў легендарны рэкорд Уэйна Грэцкага. Такім чынам форвард Washington Capitals стаўся найлепшым снайперам за ўсю гісторыю нацыянальнай хакейнай лігі. Гістарычны момант падзення рэкорду 31-гадовай даўніны глядзім без каментара. The flank, cross ice, Ovechkin fires! Score! The chasing days are done! Alex Ovechkin is the greatest goal scorer in the history of the NHL! And there is no doubt about it on that shot. That was textbook Alex Ovechkin.
Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Далучайцеся да сацыяльных сетак каналу і стаўце падабайкі пад гэтым відэа на Ютубе, калі гэта для вас бяспечна. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.